Паўнавартасны працоўны дзень, бездакорнае выкананне службовых абавязкаў, выезды на месцы злачынстваў, пэўны маршрут патрулявання тэрыторыі. А замест працоўнай аплаты корм, людская удзячнасць і цяпло гаспадарскіх рук. Сёння маладзечынскі аддзел дэпартамента аховы мае 3 чацвераногіх супрацоўнікаў. Але самы прафесійны з іх – сабака па мянушцы Эд Грэгар. Свой статус ён пацвердзіў неаднойчы за паслухмянасць і беспамылковасць, мае не адну узнагароду. Выхаваў маленькага шчанюка памерам з далонь Ярослаў Падмаскоўны, міліцыянер-кінолаг і прапаршчык міліцыі. І цяпер сабака разумее свайго гаспадара як ніхто іншы. Ён не толькі напарнік, але і сапраўдны сябар. Разам яны заступаюць на службу, разам працуюць і адпачываюць. Выбытие на сигналы тревоги, в том числе и тревожные кнопки, ручные, брелки, тревожные кнопки. Но также выезда на преступления, именно работа с собакой для поиска вероятного направления движения преступника. То есть, по-простому, работа по запаховому следу. Ну, также, естественно, оказываем помощь людям, которые потерялись. В основном это вот пенсионеры, которые ушли в лес и потерялись. Для того, каб справіцца з такім шэрагам адказнасцей, сабака павінен быць у ідэальнай фізічнай форме. Спартыўнай падрыхтоўцы Эд Грэгара можна толькі пазайздросціць. Разам са сваім гаспадаром яны пастаянны пераможцы рэспубліканскіх спаборніцтваў. Заслужаныя ўзнагароды ёсць і ў гэтым годзе. Атрыманы яны з рук міністра ўнутраных спраў Беларусі. Верный помощник Эд Грэгар. Вот такое вот славное, звонкое, звучное, я бы сказал, имя у этого замечательного питомца. Наш результат был самый высокий, и мы заняли там 1-е место. Награду нам вручал министр внутренних дел, генерал-лейтенант милиции Шуневич Игорь Анатольевич. Было приятно. Мы нашими сотрудниками-кинологами гордимся, потому что у них достаточно подготовленные четвероногие друзья, которые как достойно исполняют обязанности, так и принимают участие в различного рода мероприятиях. Сообщение поступило с пересечения улицы Великий Гостиниц, улицы Галицкого, где неустановленный гражданин совершил хулиганские действия в отношении также девушки. Значит, прибыв первым нарядом, наш сотрудник совместно со своей служебной собакой, опять же, по следу на протяжении 300 метров, значит, собака привела к подъезду одного из домов по улице Великий Гостиниц. И затем совместно с сотрудниками уголовного розыска данный правонарушитель был задержан. 4 лапы, мокры нос і вельмі разумны погляд. Выпадкаў, калі бельгійская аўчарка дапамагла спыніць супрацьпраўныя дзеянні і знайсці злачынцаў нямала. Збегчы ад чацвераногага следапыта амаль немагчыма дапамагчы там, дзе чалавек ужо не здольны справіцца. Гэта пра Эд Грэгара. Штодзённыя трэніроўкі, рэгулярныя паўторы каманд, правільны дагляд, асаблівая увага харчаванню і галоўная сталёвая вытрымка гаспадара безумоўна маюць вынікі. Сидеть, лежать, голос, кувырок, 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 сидеть, смирно, смирно. Некаму выкананне такіх каманд падасца надзвычай простым. Але бельгійская аўчарка насамрэч кемлівая. Свайго гаспадара яна разумее і без слоў, а толькі з дапамогай жэстаў. Аўчаркі бельгійскай пароды валодаюць высокім інтэлектам і адрозніваюцца сваёй адвагай і высакароднасцю. Маланкавая рэакцыя і мёртвая хватка. У іх няма званняў і пагонаў, але такія сабакі – каштоўнасць для органаў правапарадку. А вось тандем прафесійнага кінолага і разумнай жывёлы – гэта саюз, якім можна ганарыцца па праву. Алеся Ушакова, Алексей Андраёўскі, МКТБ.